У Пакистане вучатся от Лукашенки. Из-за погрозы с Польши Лукашенко отключит интернет. Да плевать там на 2 часа или на час, мы этот интернет отключим. Трус гуляе ў хакей. У Шаркаўшчыне ябачкі бралі прыклад з бацькі. Як вучань чараваў чараўніцу. Псков аддзяляецца ад Расеі. Вітаем, сябры! У нас чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ў нашым сённяшнім выпуску. Пачынаем. 25 лістапада Лукашенко адправіўся з візітам у Пакістан. Пра падрабязнасці этой паездкі мы паговорым у наступным выданні. А зараз адзначым тое, што ў Пакістане ўлады забаранілі агульнанацыянальны марш апазіцыі, які праходзіць на фоне 3-дзённага візіту Александра Лукашенка ў Ісламабад. Пратэстоўцы, якія патрабуюць вызвалення былого прэм'ера Імрана Хана і адстаўкі ўрада, сутыкнуліся з масавымі арыштамі, дзе затрымана каля 4000 чалавек. Улады назвалі візіт Лукашэнкі адной з прычын узмацнення аховы і раскрытыкавалі дзеянні апазіцыі. Яны мабілізавалі сілавікоў і вайскоўцаў, адключылі мабільны інтэрнэт у зонах шэсця пратэстоўцаў, а таксама заблакавалі сталіцу з усіх бакоў, перакрыўшы ключавыя дарогі на ўездзе ў горадзе транспартнымі кантэйнерамі. Рыхтаваць візіт Лукашэнкі прынялася вялікая дэлегацыя з Беларусі на чале з міністрам замежных спраў Максімам Рыжанковым, якая прыбыла ў Ісламабад днём раней. Візіт накіраваны на ўмацаванне эканамічных сувязяў паміж краінамі. Невядома, як там з эканомікай, а вось падаўляць пратэсты ў Пакістане вучацца ад Лукашэнкі. Дарэчы, адключэнне інтэрнэту і мабільнай сувязі даўно практыкуюцца ў Беларусі. Раней это ўлады не прызнавалі, маўляў, это ўсё выхадкі заходніх спецслужбаў. Але на сустрэчы са студэнтамі Лукашенко такі сказаў праўду. Что, мы отключаем интернет в предвыборную кампанию? В 2020 году отключали интернет на 4 дня. Если это повторится, отключим вообще. І ўсе ўслужліва запляскалі. Як гэта яшчэ плясканне не перайшло ў авацыі, як пры Брежневе? Скажу откровенно, что это практически всегда, особенно в начальной стадии, было с моего разрешения. Па традыцыі Лукашенко распавёў студэнтам, адкуль на Беларусь рыхтаваўся напад. Вось толькі мапу не паказаў. И я понимал, откуда все идет. Через интернет это шло. Откуда, Наталья Николаевна? С Польши прежде всего. І ён абараніў краіну, дакладней сваю ўладу. Да плевать там на 2 часа или на час, мы этот интернет отключим. На наступных так званых выбарах трэба яшчэ электрычнасць адключыць, каб ужо ўсё надзейна колам стала. Хаця некалі і так стане. Перад паездкай у Пакістан Лукашенко згуляў у хакей. Праўда, кадраў, як ён носіцца па лёдзе з шайбай, яго прэс-служба не паказала. На пачатку дзеўкі з голымі нагамі і голымі пупамі пад гукі гімна патрэслі чырвона-зялёным сцягам. Пачалася гульня, падчас якой каманда Гарадзенскай вобласці ледзь спраўлялася прапускаць галы ад каманды Лукашэнкі. Праўда, на лёдзе рэй вёў Лукашенко малодшы. Лукашенко старэйшы падтрымліваў сваю каманду, седзячы на лаўцы запасных, а таксама з плаката усталявана над гульцамі. Дарэчы, гарадзенская каманда аправергла вядомую песню, што трус не гуляе ў хакей. Аказваецца, гуляе і галы па-майстэрску прапускае. Пасля Лукашенко старэйшы сам выйшаў на лёд, дзе перад ім усе расступаліся як крыгі перад ледаколам. Вядома ж, яго каманда разграміла супернікаў з лікам 10-3. Напрыканцы Лукашенко распісаўся на сувенірных балванах і пакідаў іх, як косці сабакам, удзячным гледачам. Як кажуць, чым бы дзіця не цешылася. Трэба яшчэ ў раёнах наладзіць хакейныя спаборніцтвы. Вось шчапанне дроў там ужо прыжылося. Так праходзілі спаборніцтвы ў Шаркаўшчыне, як належыць, на чале з ідэалагіняй. А ў панядзелак гэта эстафета перакачывала ў суседні Глыбоцкі раён. Там ябацькі робяць ці рубяць, як бацька, калоды на аўтастаянцы за гасцініцай. Мне згадаліся 90-е, якімі так любіць пужаць Лукашенка. Зімой у калгасе часта не было саляркі, і трактарысты бавілі час гульнёю дурня. І калі хто прайграваў, трактарыст Віцька казаў небараку: «Дзяўбі калоду». Што праўда, замест слова «дзяўбі» ён казаў слова іншае, якое прывесці не дазваляе ютубаўская цэнзура. А зараз усё начальства толькі тымі займаецца, што дзяўбе калоду.
Наталля Эйсмонт на тэлеграм-канале Пул Первого зрабіла выснову, што памер не мае значэння. Зрабіла на это не ў эратычна-сексуальным сэнсе, а ў адносінах да велічыні хлебных караваяў, якія атрымліваў Лукашенка на дажынках. Хаця заканамернасць там была. Хто намалаціў менш, у того каравай быў большы. А Вічебская вобласць па памеру каравая паставіла рэкорд – 160 сантыметраў. Усё правільна, памер мае значэнне. Калі меншы ўраджай, трэба больш перад Лукашэнкам прагінацца. Як у песні «Каравай, каравай, каго любіш, выбірай». Нядаўна кіберпартызаны апублікавалі зліў размоў жонкі камандзіра Мінска ОМОНу Дмітрыя Балабы, з якіх стала вядома, што жонка яму здраджвала налева і направа. Менавіта ОМОНу, а ніякая не АМАПу, бо яны самі гэты пачварны скарот не перакладаюць, то чаму мы павінны паскудзіць ім мову? Мы это не будзем каментаваць, хай разбіраюцца самі. Адзначым толькі, што ў спецназа ўнутраных войскаў сімвалам з'яўляецца рысь. Выява этого звера змешчана нават на эмблемах, дзе дызайнеры не ведаюць, як напісаць беларускую літару ў кароткае. Дык вось на амонаўскай эмблеме замест драпежнай птушкі варта змясціць лася, такога ўжо ў гадах, з развесістымі рагамі. Ён будзе сімвалам акурат у кропку. Шаноўныя сябры, дапамажыце нам у распаўсюджванні беларускага відэакантэнту. Калі для вас это бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, стаўце падабайкі або не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. А мы працягваем. Ёсць такі анекдот. Пацыента вязуць на каталцы па бальнічным калідоры. Той падае жаласлівы голас. «Сястра, можа, ўсё ж у рэанімацыю?» «Доктар сказаў у морг, значыць у морг». Падобны выпадак адбыўся ў Індыі. Там у рэанімацыі спынілася сэрца ў 25-гадовага мужчыны. Дактары канстатавалі смерць, нават ускрыццё правялі, што праўда толькі на паперы. Нябожчыка перадалі для пахавання і прыгатавалі да крэмацыі. Але літаральна за некалькі хвілін да таго, як адправіцца ў печ, той пачаў падаваць прыкметы жыцця, пасля чаго яго вярнулі зноў у шпіталь. На лекараў завялі крымінальную справу. Усё это дае надзею, што і беларускі народ яшчэ не памёр і ў самы апошні момант яшчэ жыве і праявіць сябе. У расійскім Екатеринбургу мужчына набіўся ў вучні да варажбіткі і абдурыў яе на некалькі мільёнаў рублёў. Жанчына-медыум займалася картамі таро, астралогіяй, медытацыяй, дыхальнымі практыкамі, што прыносіла ёй неблагі прыбытак. Мужчына, які назваўся Мікітам Громавым, знайшоў варажбітку праз месседжер і проста асыпаў яе кампліментамі, заявіўшы, што ён у захапленні ад акультных навук і вяршыня яго мараў гэта стаць вучнем у такой прафесійнай чараўніцы. Тая і растаяла, як красавіцкі снег. Атрымалася як у песні «Я цябе зачаравала варажбой, а сама зачараваная табой». Вучань нібы ненарокам абмовіўся, што займаецца крыптавалютай, і гэта прыносіць яму нядрэнны прыбытак. У варажбіткі аж вочы засвяціліся, нібы вугольчыкі ўначы. І я таксама хачу. І яна перавяла на біржу больш за 2 мільёны рублёў, амаль усё, што нажыла непасільнай працай. Спачатку вучань запэўніў, што грошы з вялікім прыбыткам вось-вось з'явяцца на рахунку, а потым той Мікіта знік разам з грашыма і ўсё іх перапіскай. Варажбітка змікіцілася і звярнулася ў паліцыю. Вялікае пытанне, ці знойдуць там яе грошы, але адным жанчына можа ганарыцца. Вучань аказаўся годным сваёй настаўніцы, ачараваў нават чараўніцу. Што пасееш, то і пажнеш. Расія ўвесь час падтрымлівала сепаратысцкія рухі ў постсавецкіх краінах, а зараз гэтыя рухі ствараюцца ўласна ў Расіі. 23 лістапада ў Варшаве на ўсходнекрыўскай канферэнцыі заявілі аб стварэнні Пскоўскага рэспубліканскага цэнтру, які будзе выступаць за незалежнасць рэгіёна ад Расійскай Федэрацыі. Праект прэзентаваў Арцём Тарасаў, які выступаў як кіраўнік гэтага цэнтру. Па яго словах, у жыхароў Пскоўшчыны ёсць уяўленне аб сваёй самабытнасці, для гэтага трэба толькі вывучыць гісторыю рэгіёна, адкінуўшы складнік маскоўскай прапаганды. Але мэтай праекту не з'яўляецца вяртанне ў сярэднявечча. Апеллирование к истории – это не означает попытка возврата к ней. Это лишь исторический фундамент, это напоминание о том, как жили наши предки, то, что у них было свое государство, у них были свои суды, своя армия, своя валюта и так далее.
Стварэнне пскоўскага рэспубліканскага цэнтра віталі прадстаўнікі іншых рэгіянальных арганізацый. Кіраўнік смаленскага рэгіянальнага цэнтра Уладзіслаў Жывіца, прадстаўнік руху за свабодную Інгрыю Павел Мізэрын, прадстаўніца Якуціі Раіса Зубарова. Падтрымка была нават з далёкай Аляскі ад прадстаўніка Смаленшчыны Юрыя Яфімова. Даслаў свой зварот да ўдзельнікаў канферэнцыі Зянон Пазнят. Прадстаўнік смаленскага рэспубліканскага цэнтра Вадзім Сідараў адзначыў, што на пачатку да гэтай ідэі ставіліся несур'ёзна, але зараз яна знаходзіць усё больш прыхільнікаў. Вот эта восточно-корейская платформа, она объединяет на данный момент Псковщину и Смоленщину, точнее сторонников их независимости. Выступоўцы адзначыў, што 100 гадоў таму заходняя частка Смаленшчыны і поўдзень Пскоўшчыны, як і частка Браншчыны, павінны былі ўвайсці ў Беларускую Народную Рэспубліку. Але гэты праект не адбыўся, а жыхары рэгіёна пацярпелі моцную русифікацыю. Люди себя в подавляющем большинстве не считают белорусами, но вот корейская идентичность, она, как ни странно, сохранилась. И более того, она часть официального даже дискурса. Таму, па словах выступоўцаў, усведамленне крыўскай ідэнтычнасці дае надзею на будучыню гэтых рэгіёнаў. Дарэчы, смаленскі рэспубліканскі цэнтр, які ўзначальвае Уладзіслаў Жывіца, аб'явіў пра сябе яшчэ ў мінулым годзе. Актывісты прэзентавалі сцяг Пскоўскай рэспублікі, сіні крыж на белым фоне, у цэнтры якого сімвал, вядомы ў беларусаў балтыйскіх народаў пад назвамі Спарыж і Юміс, што сведчыць аб тым, што рэспубліка зойме сваё месца сярод народаў рэгіёну. На этом у нас усё. Да сустрэчы ў чацвер. Нагадваем, што наш выпуск зараз выходзіць па панядзелках і чацвяргах. Жыве Беларусь! Слава Украіне!